Вось я і пачынаю чытаць чарговую кнігу. На гэты раз я выбраў запіскі афіцэра чырвонай арміі. Пра Пісецкага я расказваць асоба не буду, пра гэта є ў мяне асобны ролик. А чаму я вырашыў запісаць гэтую кнігу? А слухаючы, я думаю, вы самі здагадаецеся. Вось урывак з прадмовы перакладчыка да гэтай кнігі. Запіскі афіцэра чырвонай арміі, магчыма, найбольш вядомы раман Сергея Пісецкага. Яго найчасцей з усяе спадчыны пісьменніка выдавалі незалежныя выдавецтвы свету. Афіцыйна быў забаронены ў Польшчы практычна да пачатку 21 стагоддзя. Ідэя напісання раману нарадзілася ў 1940-м, пасля некалькіх сустрэчаў пісьменніка з малодшымі савецкімі афіцэрамі, людзьмі са змеханізаванымі мазгамі, празамбаванымі сталінскай прапагандай, няздатнымі думаць самастойна, людзьмі безмежна прымітыўнымі, з выключна плебейскім стаўленнем да жыцця, і людзей, аднак, упэўненых ва ўласнай выключнасці і правамернасці сваёй місіі ашчаслівіць усе народы свету. Але напісаць раман Пісецкі здолеў толькі ў 1948 годзе, ужо ў Англіі. У запісках аўтар спрабуе пераўвасобіцца ў савецкага афіцэра, разважаць ягонымі катэгорыямі, ягонай прымітыўнай мовай. Запіскі з'яўляюцца адным з найбольш паслядоўных, знішчальных, бескампрамісных, але ў той жа час таленавітых і па-сапраўднаму смешных, гумар, што праўда чорны, прыкладаў сатырычнага адлюстравання антычалавечай сутнасці таталітарнай савецкай сістэмы. Запіскі афіцэра чырвонай арміі — гэта, па вялікім рахунку, зборнік показак пра чырвонаармейцаў, якія расказвалі па ўсёй Еўропе падчас Другой сусветнай вайны. Паколькі яны напісаныя ад імя такога чырвонаармейца, дык Сергей Пісецкі прыклаў максімум намаганняў, каб мова раману была як мага больш грубай і прымітыўнай. Паколькі менавіта з мэтай агрублення і прымітызацыі беларускай мовы была праведзена так званая рэформа 1934 года, я цвёрда перакананы, што дадзены твор можа быць перакладзены на беларускую мову толькі ў варыянце наркамаўскага правапісу. З той жа мэтай падчас перакладу я карыстаўся выключна слоўнікам крапівы. А таму ў тэксце выкарыстоўваюцца не валіза, але чамадан і гэтак далей. Фатэль — крэсла, крэсла — стул, зэдлік — табурэт, ровар — веласіпед. Раман у арыгінале мае вельмі дзіўную аўтарскую пунктуацыю і нават незразумелую змену імя аднаго персанажу. Спачатку жанчына напісаная як Марыя Александраўна, пасля Марыя Ігнатаўна. І яшчэ адзін момант, мае шаноўныя слухачы і слухачкі. Істотна памянялася сітуацыя, в якой я магу штосьці чытаць, штосьці рабіць тут у Ереване, пакуль я тут, само сабой. Пагэтаму мне для з'яўлення гэтай чытанкі і кожнай главы асобнай, у тым ліку, патрэбная будзе ваша дапамога. Памяшканні, у якіх я раней чытаў, для гэтага абсалютна цяпер не падыходзяць, таму трэба будзе здымаць хоць якую-то студыю, і пагэтаму чытанкі і новыя главы будуць з'яўляцца толькі калі падтрымка такая будзе. Адзін я гэта не пацягну, на жаль. Таму выбіраць вам.